Духоўнае жыццё чалавека ў хрысціянстве пачынаецца з хросту. Ёсць падобны момант і ў гісторыі святыняў. Пасля пабудовы, калі касцёл ужо завершаны, ён перажывае момант асвячэння. У Віцебску касцёл Святога Духа таксама перажыў момант духоўнага нараджэння. На ўрачыстасць асвячэння касцёла сабраліся вернікі парафіі і шматлікія госці з Беларусі і замежжа. Prima di tutto è un piacere molto grande. Хотел бы выказать такую радость того, что могу пребывать в этом месте. Вельми радуюсь тем, что костел католицкий еще таки развивается на Беларуси, и этот костел, який został побудований праз сальватарянов, яким я тоже з'являюся, он долучается до этой супольности христианов, и таким чином мы так само допомагаем в узросте. Спецыяльна па запрашэнні апостальскага адміністратара ксяндза Францішка Кіселя прабыў у Віцебск арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Ён і здзейсніў абрад асвячэння. Я вельмі рады, што магу сёння тут быць. Я ўжо не першы раз у гэтым касцёле таксама і ў Віцебску. І добра памятаю той дзень, калі ў 90-м годзе перадалі касцёл Святой Барбары. Потым таксама тут я 2 разы вёў працэсію Божага цела ад гэтага касцёла да катедры. Таму мне так знаёма, але кожны раз прыязджаеш, і гэты будынак, спартыўная зала недакончаная, ён змяняецца на нашых вачах, і што непрыемна, што такая падзея тут адбываецца. Паводле традыцыі, вернікі сабраліся перад святыняй і перадалі ключ ад храма арцыбіскупу. Тройчы стукнуўшы ў дзверы касцёла, арцыбіскуп адчыніў іх і запрасіў вернікаў увайсці ў святыню. Пасля словаў прывітання адбылася сама святая імша, падчас якой і быў асвечаны касцёл. Jest чудесный храм, и соберется много людей, и близко, и удобно. И, конечно, красота, так что можно только хвалить. Я тут работал 5 лет в этом приходе, и в самые такое, трудные времена. Конечно, не хочу себе тут жаловать над собой, но это было начало, где тут вода еще стояла, и сверху текла. Но я не думал, что вижу такое чудо. Арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч святой вадой акрапіў сцены касцёла і алтар. Разам з намашчэннем сцен святым алеем абрад асвячэння касцёла аддае гэты святы будынак у Божую ўласнасць і апеку. Вельмі много касцёлаў, таксама як і церкваў, было знішчана падчас часу ганенняў на веру. Адбудова кожнага касцёла, кансакрацыя кожнага касцёла, яго асвячэння — гэта вельмі важная падзея, бо і на мапе горада, і на мапе дыяцэзі, і на мапе Беларусі з'яўляецца яшчэ адно месца спаткання чалавека з Богам, і месца, дзе чалавек дасканаліцца духоўна. І калі мы паглядзім на яго збонку, вежаў няма, скажам, што гэта за касцёл, але калі вы паедзеце ў Злучаныя Штаты Амерыкі, калі вы паедзеце там Францыю, Нямецчыну, напрыклад, сучасныя касцёлы іх будуюць, так падобны да такого сучаснага касцёла. Але на яе ёсць вежа, хоць невялікая, крыж, гэта ўжо нагадвае аб сакральнасці гэтага будынка. Варта адзначыць, што касцёл Святога Духа ў Віцебску паўстаў замест недабудаванай спартовай залы. Сёння немагчыма здагадацца, што першапачаткова гэты будынак меў іншае прызначэнне. Тут павінна была быць спартыўная зала. А замест спартыўнай залы будзе касцёл. Я таксама хочу сказаць, што это такая духоўная спартыўная зала. Калі ў спартыўнай зале трэба накачваць мускул, то трэба накачваць духам сваё сэрца, сваю душу. Афіцыйны пачатак парафіяльнай супольнасці адносіцца да 2000 года. Менавіта тады, на мяжы тысячагоддзяў, яна была зарэгістраваная. У 2001 годзе вернікі пачалі збірацца на малітву ў бляшаным бараку. Pierwszy święta, jaki tu pracował, to był ksiądz Andrzej Boczar, misjoner Saletyn. Później na Dopomogu przyjechał ojciec Juri. I tak amal 3 года тут они się zaczynali. Zaczynali wznowiać ten budynek, rekonstruować. Галоўны цяжар у будаўніцтве касцёла лёг на плечы айцоў сальватарыянаў, якія ўзяліся за працу ў парафіі Духа Святога з 2008 года.
Але будаўніцтва, хоць і вымагае шмат увагі і працы, не з'яўляецца адзіным абавязкам святароў. Айцы плённа працуюць у душпастырстве. Адпраўляюць для вернікаў набажэнствы, праводзяць сустрэчы і заняткі для дзяцей і моладзі. Раньше я пела, и здесь, когда я сюда приходила в костел, сестра Наталья тоже мне предложила петь вместе с Настей, и мы начали дружить с ней. Здесь очень интересно. Здесь все время рассказывают про Бога. Я каждый раз узнаю что-то новое. Нават калі яшчэ было далёка да моманту асвячэння святыні, у парафіі Духа Святога ўжо кіпела праца ў душпастырстве. Варта адзначыць, што разам з айцамі-сальватарыянамі у парафіі працуюць сёстры Иисуса Милосердного. Происходят такие занятия для всех, то есть и для взрослых, для детей. Помогают тоже супругам приготовиться к браку, да, к венчанию. И здесь приходят дети на занятия, на катехезу. Важно, чтобы они имели тоже пример родителей. Что если родители приходят с ними в костел, то сразу же видно, что ребенку даже и проще принимать правды веры, и тоже и молиться. Для него как бы это все проще воспринимать. У прэзбітэрыі храма змяшчаецца фрэска са сцэнай спаслання Духа Святога. Апосталы разам з Дзевай Марыяй у малітоўным чуванні чакаюць гэтага спаслання. Сцены новай святыні аздоблены стацыямі крыжовага шляху. Вернікі парафіі будуць ля іх маліцца, асабліва падчас перыяду Вялікага посту. 200 до 300 человек приходит в воскресенье на службу, и это немало. Знаю, что в городе еще есть католики, есть люди, которые придут, но это нужно время, не все сразу. З пачаткам рэлігійнай свабоды ў Віцебску быў толькі адзін касцёл Святой Барбары. Для вялікага горада адной святыні было мала. Сёння новы касцёл Духа Святога гасцінна адчыняе свае дзверы перад кожным чалавекам. Менавіта сюды імкнуцца вернікі падчас працэсіі Божага цела ў Віцебску. Сюды прыходзяць парафіяне, каб малітвамі наблізіцца да святасці. Сюды можа прыйсці кожны, хто яшчэ шукае Бога. Пажадаем жа супольнасці айцоў-сальватарыянаў і вернікам парафіі Духа Святога Божага благаслаўлення. Няхай новы касцёл для ўсіх будзе месцам супакою, любові і збаўлення.